куля ў лёгкае. Як 30 гадоў таму расійская нафта забіла беларускага бізнесоўца. Ці можаце ўявіць, што ў цэнтры Мінска забілі са снайперскай вінтоўкі аднаго з самых заможных бізнесоўцаў краіны. А тое, што забойцаў і замоўцаў знайшлі толькі праз 15 гадоў. Самае гучнае забойства ў Беларусі ў першыя гады незалежнасці знаменавала пачатак ліхіх 90-х, хоць і не стала першым і апошнім забойствам беларускага бізнесоўца. Мы раскажам, кім быў Александр Леснічук, чаму і як ён разбагацеў на расійскай нафце і як гэта нафта яго забіла. Вітаем, вы слухаеце другі сезон падкаста «Галаваломка» на палатно. Александр Леснічук быў энергічным і амбіцыйным маладым чалавекам. Даволі хутка ён стаў чыноўнікам і выбіўся ў кіраўніка Заслаўя. Гэта былі 1980-е гады, час, калі Савецкі Саюз вось-вось павінен быў лопнуць. У паветры былі адчувальныя і доўгачаканыя ноткі свабоды. У часы Леснічука Заслаўе стаў горадам абласнога падпарадкавання. Лічылася, што гэта было ў асноўным і яго заслугай. І ўжо тады ўсе адзначалі таленавітасць маладога мэра-эканаміста. Праз некалькі гадоў Беларусь стала незалежнай, а для прадпрыемлівых, энергічных і амбіцыйных людзей, такіх якім быў Александр Леснічук, гэта было акном магчымасцей. У 1990 годзе Леснічук перагортвае старонку з дзяржаўнай службай і ідзе ў бізнес. У той год ён заснаваў канцэрн «Камінвест», які экспартаваў расійскія нафтапрадукты ў Беларусь. Разам з гэтым Леснічук заняў пасаду ў Белбізнесбанку. Ён утварыўся з частак разваленага савецкага жылкамбанка і быў яго буйным акцыянерам. На 1993 год Белбізнесбанк уваходзіў у 5 найбуйнейшых банкаў краіны. Кар'ера беларускага бізнесмена ішла ўгару, але праз 3 гады пасля таго, як ён пачаў займацца бізнесам, яго забілі ў цэнтры Мінска. 11 мая 1993 года Александр Леснічук збіраўся ў камандзіроўку ў Вільню. У абед ён выйшаў са свайго офіса ў цэнтры Мінску, да аўтамабіля ён не дайшоў усяго некалькі крокаў. У яго выстраліў кілер. У шпіталь пацярпелага, але ўсё яшчэ жывога бізнесмена даставіў целаахоўнік. Праз 3 гадзіны пасля стрэлу Леснічук загінуў у бальніцы ад атрыманых пашкоджанняў. Медыкі былі ўпэўненыя, што бізнесмена можна было выратаваць, і на гэта былі літаральна хвіліны пасля таго, як у яго выстраліў кілер. Справа ў тым, што куля прайшла наскрозь праз грудзі Леснічука, трэба было заткнуць рану тампонам, але гэтага не зрабілі. Куля прабіла бізнесмену лёгкае, лапатку і рэбры. А хто быў забойцам Леснічука? Пройдзе шмат гадоў, калі ўсе акалічнасці замоўнага забойства высветляць сілавікі. А на той момант было вядома, што кілер доўгі час рыхтаваўся да падзеі. Ён страляў з кафэ насупраць. Рэстаран «Рэчанька» знаходзіўся ля офіса Леснічука і быў на рамонце. Таму менавіта гэтую кропку абраў стралок. Там яго проста ніхто не заўважыў. Следчыя знайшлі ў будынку нямецкі карабін з 2 патронамі, аптычным прыцэлам і глушыльнікам. Праз год высветліцца, што ружо купілі ў Фінляндыі, а затым пераправілі ў Эстонію. Там след карабіна канчаткова згубіўся, а потым ён зноў усплыў ужо ў справе Леснічука. Сілавікі перабіралі матывы забойства, але галоўная тэма бізнес Леснічука быў кропкай адліку. Яшчэ да забойства бізнесоўцаў у Беларусі ўжо адбываліся гучныя забойствы прадпрымальнікаў. Аднаго забілі нажом, а ў іншага нават кінулі гранату. Спачатку следства лічыла, што ўсе інцыдэнты звязаныя між сабой, але пазней высветліцца, што выпадак Леснічука быў іншым. У 1994 годзе, праз год пасля забойства, следства па справе спынілі. Сілавікі не знайшлі забойцу, ні тых, хто замовіў гэта забойства. А цяпер трэба абавязкова спыніцца на тым, што адбывалася ў беларускай эканоміцы ў першай палове 90-х. У 1993 годзе ў Беларусі і ў Расіі была адна грашовая адзінка, што засталася з савецкіх часоў – рубель. Аднак істотныя змены тычыліся крэдытаў. У Беларусі іх можна было ўзяць пад 30% гадавых, а ў Расіі пад 150%. Таму у беларускіх банках вельмі часта бралі крэдыты, а грошы накіроўвалі ў Расію. Часам за рублі скупалі долары і гуляліся на курсах. А часам нават пакупалі за тыя грошы акцыі банка, які даваў крэдыт. А яшчэ ў Беларусі ў першыя гады незалежнасці вострай праблемай стала нафта. У выніку дзяржава дазваляла бізнесоўцам закупацца ў Расіі,
прывозіць нафту ў Беларусь і значную частку прадаваць на заходніх рынках. І грошы ад гэтага атрымлівалі толькі бізнесмены, не дзяржава. Адну з тыповых здзелак у тыя часы ініцыяваў расійскі бізнесмен з Петербурга Халіт Амараў. Амараў прапанаваў Белбізнесбанку, які, можна сказаць, кіраваў Леснічук, прафінансаваць здзелку па пастаўцы буйной партыі мазут. Так, Белбізнесбанку далі 2 мільярды рублёў з фонду Нацбанка і пералічылі маскоўскаму прадпрыемству «Віцязь» бізнесмена Георгія Сафіева, з якім быў звязаны Амараў. Той быў яго стрыечным братам. Праз некаторы час Леснічук вырашыў вывесці свае грошы са здзелкі, прычыны гэтага невядомыя. Аднак выйсці са справы ён не паспеў. Беларуса ўжо замовілі кілерам. На амаль 15 гадоў пра забойства Леснічука забылі. Расследаванне пачало рухацца з мёртвай кропкі толькі ў 2007 годзе. Тады ў Расіі раскрылі кінгісепскую злачынную групоўку. Яе члены былі спецыялістамі па вырашэнню пытанняў з бізнесменамі. Простым языком яны забівалі прадпрымальнікаў, калі іх зацікаўленасці ішлі ўразрэз зацікаўленасцямі тых, хто наймаў гэтых спецыялістаў вырашальнікаў. У кіраўніцтве групоўкі былі Георгій Сафіеў, той самы кіраўнік «Віцязя», з якім Леснічук дамаўляўся пра здзелку, яго брат Імран Ільясаў і Сергей Фінагін. На пачатку 90-х яны стварылі ахоўнае прадпрыемства, якое доўгі час займалася замоўнымі забойствамі на тэрыторыі былога СССР. Замоўнікам забойства Леснічука назвалі Сафіева. На пачатку 2000-х яго забілі самого ў ЗША. Ільясаў вызначыў, хто будзе забіваць, размяркоўваў узнагароды пасля справы, а яму у выніку далі 19 гадоў зняволення. Валянцін Лапічаў, які націснуў на курок, атрымаў 8 гадоў турмы. Што да Халіда Амарава, то ён таксама памёр. Аднак, ужо пасля таго, як групоўку яго брата разграмілі сілавікі. Па некаторых дадзеных ён загінуў у Афрыцы. Так скончылася доўгая гісторыя Александра Леснічука, амбіцыйнага бізнесмена, які умеў зарабляць, але не змог разглядзець бандытаў сярод сваіх партнёраў па бізнесе. Дарэчы, амаль такі ж лёс напаткае сына Леснічука. Ён загінуў у 2013 годзе, калі яго забіў сусед з ружа падчас сваркі. Дзякуй, што былі з намі. Гэта падкаст «Галаваломка» на палатно. У наступным выпуску мы раскажам пра забойцу з Родзеншчыны, які вельмі шмат піў і забіваў, каб піць яшчэ больш.